Вітаю, я Аня, і я біёлаг. Вітаю, а я Міша, і я не. І гэта падкаст «Біябурбалка», дзе мы адказваем на простыя і складаныя пытанні пра біялогію і навакольнае асяроддзе. Пытанне ў нас ад Кастуся, які напісаў, што ён не біёлаг, але ўжо фанат нашага падкасту. Ого. І вось напісаў, што яго заўсёды захаплялі жывёлы, і ў Кастуся ўзнікла такое пытанне. На якія вынаходніцтвы ці адкрыцці натхнілі жывёлы людзей? Ты ведаеш, я калі упершыню пачуў гэтае пытанне, я ўзгадаў, як калі я вучыўся яшчэ ва універсітэце, у нас быў такі курс, не памятаю нават, як ён называўся, але па сутнасці нешта накшталт прыродазнаўства для гуманітарыяў. І я, шчыра кажу, амаль нічога адтуль не памятаю, акрамя таго, што была адна лекцыя, якая падалася мне цікавай, там мы абмяркоўвалі, адкуль бяруцца навуковыя ідэі. І адна думка, якая мяне вельмі зацікавіла, была якраз, што яны нярэдка натхняюцца прыродай. Ну так, нічога дзіўнага, людзі з самага пачатку свайго існавання натхняліся прыродай. Ну так. Але і калі зараз казаць, то, напрыклад, экасістэмы для мяне, я думаю, шмат для каго, гэта адна з самых натхняльных з'яў, таму што там усё ў балансе. То бок, гэта толькі мы вось робім такія адкіды, якія нельга ніяк перарабіць, а ў экасістэмаў амаль адкідаў няма. І калі ёсць, то гэта выкапні, якія, зноў жа, граюць важную ролю ў экасістэме. Ну і зноў жа эвалюцыя і натуральны адбор, гэта таксама такая крыніца натхнення, таму што яна патрабуе заўсёды новых адаптацый і адбірае найлепш прыстасаваныя арганізмы. Тут я, дарэчы, хацеў бы ў гэтым месцы параіць анімэ, калі хто глядзіць і цікавіцца. Ёсць такое анімэ, па-японску называецца «Тенчі Соудзо Дизайнбу». Ой. Па-ангельску, калі хто будзе гугліць «Heaven's Design Team», «Нябеснае бюро дызайну». Прыхожая назва. Ну, там і канцэпцыя даволі прышпільная. Там такая базавая такая хрысціянская міфалогія. Бог стварыў свет. Вось свет ужо ёсць, там рэкі, нябёсы. Засталіся толькі жывёлы. Але ўжо неяк ён стаміўся і падумаў, што прасцей аддаць гэта на аутсорсінг. І замовіў дызайн тых жывёл у агенцтва. Ага. І вось сутнасць анімэ ў тым, што у гэтым агенцтве прыходзіць нейкая замова ад Бога, і яны робяць нейкія прататыпы, тэсціруюць, працуе звычайна не з першай спробы. Там, напрыклад, прыходзіць замова: «Хачу высокую жывёлу, якая можа, стоячы на зямлі, адначасова і харчавацца лісцем дрэў». І вось яны пачынаюць распрацоўваць жырафа. І спачатку яны думаюць, як яго зрабіць такім высокім. Робіць ему вельмі доўгую шею, там 10 метраў ці нешта. І в выніку прататып не працуе, таму што не хапае сіл сэрцу, каб пампаваць кроў да галавы праз такую шею. Тады яны спрабуюць іншае вырашэнне. Падоўжыць яму ногі. Так, менавіта. Робіць яму ногі некалькі метраў. Але як цяпер яму піць ваду? До дрэваў-то ён дастае, а вада там унізе. Таму ў выніку яны прыходзяць да нейкага кампраміснага вырашэння, што і ногі доўгія, і шыя доўгая, але ў нейкім балансе. І вось там шмат такіх прыкладаў, і ты даведваешся паступова і пра анатомію жывёл, іх асяроддзе, і крыху пра эвалюцыю. Цікава. Гэта трэба паглядзець, канешне, але калі там ўсё правільна распавядаюць з пункту гледжання эвалюцыі, то можна і раіць вучням. Ну вось паглядзі і скажы мне, таму што я не ведаю, але гучыць вельмі пераканаўча. Добра. Карацей, атрымліваецца, што прырода нашмат разумнейшая за нас, і ў яе нашмат больш досведу, 3-4 мільярды гадоў. Таму і ўзнік тэрмін біёніка, які, уласна кажучы, я і даведаўся з таго курса. Гэта такая галіна даследаванняў, сфокусаваная на тым, каб праз вывучэнне прыроды, арганізмаў, сістэм біялагічных распрацоўваць новую тэхніку ці нейкія новыя рэчы, якія вось натхнёныя прыродай. Слухай, ну добра, але біёніка атрымоўваецца, што я не ведаю, там першабытныя людзі, яны таксама ў нейкім сэнсе натхняліся прыродай, так? Ну так. Ну вось пра тыя ж зубы драпежнікаў, што пачалі завострываць камяні, і таксама іх выкарыстоўваць для палявання. Ці нехта там з драпежнікаў закапаў сваю ежу, там нейкі воўк ці ліса, і людзі таксама паглядзелі, што гэта можна рабіць, і тады яна лепш захоўваецца. Гэта таксама біёніка? Ну, я думаю, хутчэй не. Зразумела, што першабытныя людзі шмат натхняліся прыродай,
чым ім яшчэ было натхняцца. Яны ёй жылі больш непасрэдна, здаецца, Ну чым так, мы. і пакланяліся ж таксама. Так? Ну так, і міфалогія, і ўсё гэта было вельмі натхнёнае прыродай. Але для таго, каб была канцэпцыя біёніка, трэба, каб была нейкая асэнсаваная цывілізацыя, якая ўспрымае сябе як нейкую асобную частку, якая робіць вось гэтае супрацьстаўленне паміж прыродай і культурай. То бок, калі ўжо з'явіліся такія цывілізацыі, якія лічылі сябе не часткай прыроды. Ну так, не такой непасрэднай. Таму прыклады, якія можна лічыць больш блізкімі да сучаснай біёнікі, мне падаецца больш нядаўнія. Вось я быў увесну у музеі Леонардо да Вінчы ў Флорэнцыі. Музей гэта зацікавіў мяне тым, што ён прысвечаны не мастацтву, не Мона Лізе і іншым карцінам, а вынаходніцтвам і распрацоўкам да Вінчы. Так. Ён быў геній у нейкім сэнсе. Вось у яго былі малюнкі розных машын, і значная частка гэтых машын не была нават пабудаваная пры ягоным жыцці, а яны там узялі і пабудавалі. І больш за тое можна паспрабаваць гэтымі машынамі карыстацца. І што, працуюць гэтыя машыны? Ты ведаеш, вось усе акрамя адной. Можаш здагадацца, якой? Напэўна, акрамя летакоў. Так. Шмат хто, напэўна, бачыў вось гэтыя малюнкі, якія да Вінчы рабіў. Такіх апаратаў, якія машуць крыламі, як птушкі. Такія там таксама ёсць. Можна нават паспрабаваць імі карыстацца, яны машуць крыламі, але не ўзлятаюць. То бок відавочна, што ён натхняўся прыродай і ў прыватнасці птушкамі, як Кастусь, але проста працэс палёта крыху больш складаны, чым ён на той момант усведамляў. Так, Кастусь, напэўна, зараз значна больш ведае пра працэсы аэрадынамікі. І я ведаю, што потым жа былі браты Райт, але гэта было ўжо амаль праз 5 стагоддзяў. Ну так. І вось якраз такі аэрадынаміка ім і дапамагла. Тое, напэўна, на што не звяртаў увагу да Вінчы, гэта тое, што птушкі ж могуць лятаць у паветры і не махаць крыламі, як бы лунаць у паветры. Вось, і што нейкім чынам паветра іх утрымлівае. І вось браты Райт, яны сфокусаваліся больш на форме крыла і на тых аэрадынамічных працэсах, якія адбываюцца, калі вось цела ў паветры, ну, прынамсі, самалёт. Я проста, чаму так пачала пра самалёт, я якраз, ну, да выпуска пра біёніку вырашыла паглядзець, як яно працуе. Таму што, шчыра кажучы, фізіка ў мяне ў школе было вельмі не вельмі, і зараз вельмі шкадую. Вырашыла навёрстваць. Так, і вось я паглядзела відэа ад пілота. Ён вельмі класна распавядаў пра ўсё, і што я даведалася, ну так, калі адным сказам пра гэта казаць. За кошт таго, што крыло мае вось такую пукатую форму, ціск паветра, калі самалёт рухаецца хутка наперад, да, за кошт рухавікоў, ціск паветра над крылом, ён меншы, чым пад крылом. І то бок паветра за кошт гэтага падымае самалёт уверх. Але да таго, што я вельмі натхнілася, і я магу уявіць сабе братоў Райт, таму што сапраўды, калі глядзіш за лунаючым палётам птушак, то хочацца нешта такое зрабіць і самому. Ну вось гэта, мне здаецца, такі выдатны прыклад таго, што натхняцца прыродай можна па-рознаму. Таму што можна фокусавацца на розных аспектах, можна па-рознаму гэтыя аспекты адаптаваць, нават да аднаго і таго ж кантэкста, а кантэксты таксама могуць адрознівацца. Таму біёніка гэта хутчэй не нейкая асобная навука, а такі агульны падыход, якім могуць кіравацца як інжынеры, так і праграмісты, хімікі, дызайнеры і шмат хто яшчэ. Слухай, Міша, а ты ведаеш, калі наогул з'явіўся гэты тэрмін біёніка? Так, ужо 2 дні як ведаю, таму што рыхтаваўся да гэтага выпуска. Гэта спалучэнне біялогія і электроніка, біёніка. Яго прыдумаў амерыканскі медык, якога звалі Джек Стіл, і пачаў яго актыўна прасоўваць у 60-е гады 20-го стагоддзя. І цікава, што ёсць яшчэ адзін падобны тэрмін – біяміметыка. Біяміметыка. Ну, міметыка як перайманне. Такое аднакаранёвае слова з мімікрыі. Ну, пра яе мы крыху размаўлялі, падаецца, калі гаварылі пра птушак. Хачу спадзявацца, што мы пра гэта размаўлялі. Ну, мы заней дакладна размаўлялі, а ці патрапіла гэта ў падкаст? Гэта ўжо іншае пытанне. Дык вось, цікава, што гэты тэрмін прыдумаў калега Стіла Отто Шмідт. Гэта такі савецкі, вось гэты
Отто Юльевич Шмідт, які придумаў, што можна зрабіць вялікую савецкую энцыклапедыю? І на паўночны полюс яшчэ ездзіў. Не той. Гэта амерыканскі нейролаг і інжынер Отто Герберт Шмідт. Ух ты. Спачатку ён быў менавіта даследчыкам-заолагам, і ён даследаваў, як перадаюцца нервовыя імпульсы ў нервовай сістэме кальмараў. А пасля, натхніўшыся гэтым, ён зрабіў трыгер Шмідта. Гэта такая электронная прылада, якая дапамагае ператварыць нейкі шумны электрычны сігнал з памехамі няроўны, у больш устойлівы. Карацей, што важна, што гэты прынцып прыйшоў яму ў галаву, калі ён пісаў дысертацыю пра нервовую сістэму кальмараў, і ў прыватнасці пра тое, што вось кальмары, як і іншыя жывыя істоты, яны атрымліваюць праз нервовую сістэму гэтыя электрычныя імпульсы, але калі гэтыя імпульсы слабыя, як нейкі такі шум, памехі, то яны адфільтроўваюцца. І па гэтаму ж прынцыпу ён зрабіў гэты свой трыгер. Зразумела. То бок ён натхніўся кальмарамі, але навошта было прыдумляць новы тэрмін, калі ўжо была біёніка? Ну, напэўна, для таго, каб падкрэсліць, што гэты падыход можа выкарыстоўвацца не толькі ў дачыненні да электронікі. То бок біёніка гэта пра электроніку менавіта, а біяміметыка гэта наогул, калі мы выкарыстоўваем досвед іншых жывых арганізмаў у любых сферах свайго жыцця. Ну, атрымоўваецца, што так. Але я яшчэ заўважыў, калі рыхтаваўся да гэтага выпуску, што, напрыклад, у рускамоўнай традыцыі амаль для ўсяго ўжываецца тэрмін біёніка, і нашмат радзей сустракаецца біяміметыка. А ў англамоўнай традыцыі хутчэй наадварот. Біёніка гэта такі вельмі канкрэтны тэрмін, а біяміметыка гэта вось якраз усё, як ты сказала. Ну, для рускамоўнай традыцыі міміметыка гэта вельмі мімімішны тэрмін, несур'ёзны. Надта смешна гучыць? Так. Можа і таму. Ну вось можам паглядзець розныя прыклады гэтай больш шырокай біяміметыкі. Можна канцэптуальна вылучыць 3 тыпы біяміметыкі ў залежнасці ад таго, чым менавіта натхняешся. Першы гэта марфалогія ці фізіялогія жывых арганізмаў. То бок, як яны пабудаваныя, як працуе іх цела, як працуюць іх органы. Другі гэта паводзіны жывых арганізмаў. Што яны робяць? Гэта эталогія пра тое, што мы казалі? Ну так. І трэцяя катэгорыя гэта калі мы натхняемся цэлымі групамі, ці жытлом жывёл, ці нават цэлымі экасістэмамі ў такіх больш маштабных катэгорыях, думаем. Вось прасцей за ўсё з прыкладамі ў першай катэгорыі. То бок марфалогія, фізіялогія. Да, вось гэта. Вось, напрыклад, такая вядомая гісторыя. Швейцарскі інжынер Жорж де Містраль неяк у 41-м годзе пайшоў шпацыраваць са сваім сабакам па Альпах. Круто было шпацыраваць па Альпах, пакуль навокал у Европе ідзе другая сусветная. Зручна быць нейтральнай краінай. І вось вярнуліся яны дадому, і ён убачыў, што асабака ўсенькі ў лапуховых калючках. І зацікавіўся, а як яны так працуюць, што яны так прымацаваліся. Пачаў разглядаць іх пад мікраскопам. І вось праз некалькі год, як ты думаеш, якое вынаходніцтва ён запатэнтаваў? Я думаю, ліпучкі для дзення. Менавіта так. Вось ёсць маланкі, ёсць гузікі, ёсць ліпучкі. Вось ён прыдумаў ліпучкі, і іх структура якраз такі нагадвае тыя калючкі. Я яшчэ памятаю, мы калі размаўлялі пра шнобелевскую прэмію, гэта больш позні прыклад, канешне, але там быў навукоўца, які займаўся графенам і яшчэ левітацыяй жабак. Як яго звалі, я не памятаю. Андрэй Гейм. Андрэй Гейм. І вось тады не ўвайшло ў выпуск, што ён яшчэ натхняўся геконамі, гэта такія яшчаркі, якія ў Беларусі не жывуць, але вось жывуць на поўдні Еўропы, калі казаць пра Еўропу. І вось у Афрыцы іх там вельмі шмат розных відаў. Сэнс у тым, што у геконаў, у іх на лапках ёсць спецыяльныя такія прысоскі з маленькіх валаскоў, якія могуць прысосвацца да паверхні, па якой яны ходзяць.
Ага. І таму геконы могуць бегаць нават па столі і вось па шклу. Угу. То бок мог бы быць не чалавек-павук, а чалавек-гекон. Ну так. І вось яны ловяць казурак, а часам і больш маленькіх геконаў. Ага. І пры гэтым яны настолькі моцныя, гэтыя прысоскі, што гекон, які важыць сам там 50 грам, ён можа утрымліваць на сабе до 2 кілаграм. То бок у цябе можа вісець гекон на столе, ты можаш там падвешваць на яго. Так, кінуць на яго крючок і павесіць там заплечнік. І калі ён вельмі заняты паляўнічай справай у гэты час, то гэта можа і спрацаваць. Ці лямпу можна. А пасля заплечнік збяжыць. Так, пасля заплечнік збяжыць з крыкам, таму што геконы вельмі класна крычаць яшчэ. Карацей, сэнс, што гэты навуковец, ён натхніўся геконамі, і ён зрабіў стужку, якая вось прымацоўваецца, і ў ёй ёсць спецыяльна для гэтага мікраскапічныя трубачкі. Ён назваў яе гекатэйп. Геконавая стужка. Так. Карацей, насамрэч, гэта атрымаўся шматразовы скотч, які мацнейшы за звычайны скотч, і яшчэ яго можна, прылепваць і адлепваць. Насамрэч, вельмі такі эка-фрэндлі варыянт скотчу. Які ўсё ж такі разнастайны Андрэй Гейм. Мало таго, што ён атрымаў і Шнобелеўскую прэмію, і Нобелеўскую прэмію, так ён яшчэ і зрабіў новы скотч. Так. Цікава. Але, ўвогуле, ёсць шмат такіх розных прыкладаў. Вядомы прыклад, як у 70-е гады японскі інжынер Накацу Эйджі, які ў вольны час любіў назіраць за птушкамі, далі яму заданне прыдумаць, як палепшыць аэрадынаміку японскіх высокахуткіх цягнікоў. Шинкансен, вось гэты Bullet Train, якія называюцца. Таму што на той час яны ўжо былі хуткія, але калі яны выходзілі з тунэля, то іх шмат гайдала і было даволі шмат шуму. І вось, каб вырашыць гэтую праблему, ён натхняўся птушкамі, і ў прыватнасці, акрамя іншага, ён зрабіў нос цягніка больш падобным да носа птушкі зімародка. А чым менавіта ён у зімародка натхняўся? Зімародкі яны ловяць рыбу, і ён назіраў, што калі яны ныряюць у ваду за сваёй здабычай, то амаль не атрымоўваецца пырсак. Бок яны так уваходзяць ваду, і ён падумаў, што гэта, ў прынцыпе, нагадвае фізіку таго, як цягнік трапляе і выходзіць з тунэля. Цікава. Я вось не ведала пра гэта, але я нядаўна дазналася, што ў зімародку яшчэ не бывае страсення мозгу, таму што калі б чалавек так ныраў у ваду, як зімародак, то яго б 100% яно было. Вось галавой наперад. І галавой менавіта ўбіваўся ў ваду, да? Не рукамі, там, не нагамі, галавой. Праверылі геном, і ў іх ёсць спецыяльныя мутацыі ў спецыяльных белках, якія адказваюць за вось гэта аксоны, канчаткі нервовых клетак, адказваюць за іх стабільнасць. І то бок, магчыма, гэта дапамагае вось супраць гэтых траўм. І, магчыма, гэта таксама будзе дапамагаць і людзям. Вось новы біяміметычны прадукт, шлем для плаўцоў. Гэта не будзе шлем, гэта хутчэй будзе тое, чым можна лечыць людзей шляхам геннай тэрапіі. Цікава. Дарэчы, можна ж натхняцца і не толькі іншымі жывёламі, але і анатоміяй самога чалавека. Вось так, я насамрэч, калі чула пра біёніку, то гэта было ў асноўным пра пратэзы, біянічныя пратэзы, так? Гэта такія пратэзы, вось якія, калі чалавек губляе нейкі орган, ці гэты орган не працуе, яны могуць цалкам замяніць яго і выконваць яго функцыі. Тут важна не блытаць з, напрыклад, касметычнымі пратэзамі, таму што, напрыклад, ёсць пратэз рукі, ёсць пратэз, які не функцыянуе як рука, а проста стварае бачнасць рукі, ці нагі. Можна апрануць пінжак. Вось, так. А ёсць пратэз рукі, які функцыянуе як рука. Ці з адным толькі тыпам захопу, ці нават з усімі, якія вось ёсць у чалавечай рукі тыпамі захопу. І вось такія пратэзы, чым класна, яны таму і называюцца біянічныя, вось зараз я больш гэта разумею, таму што гэта менавіта пра электроніку, таму што яны могуць прымаць электронныя імпульсы, якія паступаюць ад мозга і далей у нашыя цагліцы. І вось міядатчыкі у гэтых біянічных пратэзах,
яны адчуваюць гэтыя імпульсы ад цягліц, і у гэтых біянічных пратэзах у іх ёсць мікрапрацэсар, то бок такі дадатковы мозг пратэза, які можа зразумець гэтыя імпульсы, што ад яго патрабуецца, і зрабіць наступны імпульс, і зрабіць той рух, які патрабуецца. Вось. Я хачу яшчэ дадаць, што, дарэчы, пратэзы біянічныя, яны не заўсёды выкарыстоўваюцца замест нейкай часткі цела, якой не хапае ці якая не працуе. Ой, Боже. Вось я чытаў пра даследчыкаў з Брытаніі і Новай Зеландыі, якія зрабілі трэці пястук, трэці вялікі палец. Ён прымацоўваецца на далонь з іншага боку, таму што дзве рукі. А то бок толькі на адну далонь ён прымацоўваецца. Так, пакуль на адну. Но яны вырашылі, што 3 ўжо хопіць. Ага. Вось ён з супрацьлеглага боку за мезенцам, і ён кантралюецца пальцамі ног. Ой. Там адзін палец нагі, ці адна нага адказвае за там вверх-уніз, другая права-влева. А як яго можна выкарыстоўваць? Для камп'ютарных гульняў? Думаю, у тым ліку. Яны пакуль, здаецца, самі гэта высвятляюць. А то бок дагэтуль ідуць даследаванні? Ну так. У асноўным ім было цікава, а, што атрымаецца, і б, яны даследавалі нейрапластычнасць. Яны даследавалі, наколькі чалавечы мозг можа прыстасавацца да таго, што з'явіўся дадатковы палец, і можна ім карыстацца як 6-м пальцам. А, дарэчы, і якія вынікі? Вынік у тым, што яны тэсціравалі яго з вялікай колькасцю людзей. Пястун гэты дадатковы. Так. Яны высветлілі, што ўжо за першыя некалькі хвілін яны пачынаюць ім рушыць. Могуць выконваць нейкія простыя заданні. І больш за 60% праз нейкі непрацяглы час ужо могуць выконваць заданні, якія патрабуюць больш дробнай маторыкі. Ого, то бок мозгу нашаму нармальна. 6-й палец, так 6-й палец. Ну вось так. Прыстасоўваемся, адаптуемся даволі такі хутка. Ну і зразумела, што гэта можа быць карысным музыкам, напрыклад. Ты можаш взять 12 нот, 11 нот адразу на піяніна. Ці дацягнуўся там да нейкай клавішы. Ці нават у штодзённых рэчах. Вось ты гатуеш, там адной рукой рэжаш, другой рукой трымаеш, і яшчэ можаш гэтым пальцам прытрымліваць там нейкі дадатковы інгрэдыент. Цікава паглядзець, што будзе з гэтай тэхналогіяй далей. Ну так. Я цяпер зразумела, чаму яны прымацавалі толькі адзін палец, бо іх навуковы падход. Ну так, паступова нарошчваем. Пасля могуць з'явіцца дадатковыя рукі. Мама ў дэкрэце спатрэбіцца. Так. Добра, ну вось мы размаўлялі пра біяміметыку, то бок это тэрмін больш шырокі за біёніку, як мы ўжо разабраліся, і ты казаў яшчэ, што ён можа існаваць не толькі на ўзроўні нейкіх фізічных характарыстык, то бок не толькі можна натхняцца марфалогіяй і фізіялогіяй жывёл, але яшчэ і паводзінамі, і нават нейкімі цэлымі біялагічнымі сістэмамі. Так, але тут было крыху складаней знайсці зразумелыя мне прыклады, таму будзе па аднаму прыкладу на кожны з гэтых тыпаў. Спачатку пра паводзіны. Пра паводзіны самыя відавочныя прыклады я знайшоў у камп'ютарных алгарытмах. Ёсць, напрыклад, такі мурашыны алгарытм. Ого. Вось калі мурашы з мурашніка ідуць шукаць ежу. Яны ж не ведаюць, дзе яна, першапачаткова. Таму яны ідуць ва ўсе бакі, больш-менш рандомна, але калі мураш знайшоў ежу, то калі ён вяртаецца да мурашніка, ён пачынае пакідаць ферамон. Так, каб іншыя мурашы таксама маглі пайсці і знайсці тую ежу. І таксама пакінуць ферамон. Ну, то бок малюе маршрут. Ну так. І гэтыя ферамоны, яны з цягам часу выветрываюцца. І чым даўжэй ісці, адпаведна, тым менш моцны будзе пах. Таму больш кароткія маршруты робяцца больш прывабнымі. Зразумела. Ну вось зрабілі алгарытм, які працуе такім жа чынам. Калі трэба, напрыклад, знайсці нейкія аптымальныя маршруты праз любыя рэчы, якія можна вывесці ў выглядзе матэматычных графаў, то можна дасылаць такіх агентаў камп'ютарных віртуальных мурашоў, якія працуюць па такім жа прынцыпе. Ёсць яшчэ алгарытмы, натхнёныя пчоламі. Грыбамі, я ведаю, грыбы міксаміцэты. Ага, да, вось гэтыя лабірынты, да, якія вырашаюць. Так, а што там было пра міксаміцэтаў і Японію? Ну, было нейкае даследаванне, да, калі яны паспрабавалі, мне здаецца, гэтымі грыбамі распланаваць сетку станцый цягніковых у Токіа.
Так, і не проста мімікраваць пад грыбы, а менавіта ўзяць гэтыя грыбы і дазволіць ім распланаваць сетку станцыі метро. Вось, хто не ведае пра грыбы міксаміцэты, якія рухаюцца ў напрамку ежы і не толькі, вось ведаеце, цяпер пагугліце, гэта нешта з нечым. Гэта нават, можна сказаць, не грыбы, людзі спрачаюцца, наколькі можна называць іх грыбамі. Бач, гэта нават не біяміметыка, гэта ўжо нейкія біятэхналогіі, таму што літаральна грыбы вырашалі. Так. І, дарэчы, атрымалася вельмі падобна да таго, якая мапа там метро і гэтых станцый чыгункавых і была ў Токіа. Таму яна даволі аптымізаваная. Грыбы і японцы думаюць падобна. Прынамсі, в некаторых аспектах. Так, а на ўзроўні сістэм, прыклад, які я знайшоў, гэта ёсць у Зімбабве будынак. Гэта такі вялікі камерцыйны будынак. Зімбабве, як мы ведаем, гэта афрыканская краіна, там даволі горача, і таму патрэбна шмат вентыляцыі. І вось калі будавалі гэты будынак, яны натхняліся тэрмітнікам. У тэрмітніках падтрымліваецца стабільная тэмпература, так? Так, бо ім трэба ферментаваць там цэлюлозу. Ага. І вось у іх ёсць такія адмысловыя вентыляцыйныя шахты, і яны выводзяць гарачае паветра ў знешні свет і запускаюць больш халоднае паветра. Такая пасіўная вентыляцыя. Ух ты, цікава, у нашых мурашнікаў такое ёсць? Можа, яны недастаткова даследаваныя? Аня задала пытанне сама сабе ў наступным выпуску біябурбалкі. Вентыляцыя ў мурашніках. Ці існуе? Вось яны натхніліся і падумалі, што, в прынцыпе, можна нешта падобнае зрабіць і ў будынку для людзей. Зрабіць пасіўную вентыляцыю. Там ёсць, насамрэч, і механічная вентыляцыя, але яны ў выніку шмат грошай і электрычнасці сэканомілі за кошт таго, што там не трэба выкарыстоўваць кандыцыянеры. Цікава. І гэта такі вось больш сістэмны прыклад. Я зараз слухаю пра ўсё гэта і думаю, прыроды ж, насамрэч, нават я з біяфака памятаю столькі розных класных сістэм. Пытанне, чаму дагэтуль людзі ўсімі імі не карыстаюцца? Ну так, гэта добрае пытанне. Я думаю, часткова таму, што не ведаюць як. Да? Так. Біёніка і біяміметыка гэта ўсё ж такі не нейкі сістэмны падыход. Там няма алгарытму, што вось першы пункт ты робіш гэта, другі вось гэта. Гэта трэба менавіта знайсці натхненне, і нават з натхненнем не заўсёды атрымоўваецца то, чаго чакаеш. Таму што і мы не можам дасканала імітаваць сістэмы біялагічныя, і кантэксты ўсё роўна іншыя, пад якія мы іх адаптуем. Ну так, і калі гэта вывучаць, то тут вывучаць трэба шмат з якіх бакоў. Магчыма, нават не толькі з боку біялогіі. Ну так. Вось, дарэчы, здаецца, у Арызоне універсітэт пачаў магістрскую праграму па біяміметыцы. О, а пабліжэй нічога няма. Здаецца, не, пакуль. Але гэта сведчыць пра тое, што гэтая канцэпцыя робіцца ўсё больш папулярнай і запатрабаванай. І вакол яе, адпаведна, адбываецца бізнес. Ёсць матывацыйныя прамоўцы, якія вандруюць па свеце і зарабляюць на жыццё тым, што даюць лекцыі пра тое, як прышпільна і цікава шукаць натхнення ў прыроды і вучыцца. Ёсць кансалтынгавыя фірмы, якія сцвярджаюць, што дапамагаюць кліентам вырашаць любыя праблемы і заданні з дапамогай біяміметыкі. Пасля тыя фірмы, іх кліенты могуць зрабіць налепачку, што вось наш прадукт натхнёны прыродай. Гэта прыгожа з аднаго боку, з іншага нагадвае мне грынвошынг. Здаецца, часам гэта ён і ёсць. І у мяне зрабілася такое ўражанне, што чым гучней карпарацыя крычыць пра тое, што іх прадукт натхнёны прыродай, тым больш насцярожана трэба да яго прыглядацца. Ну добра, нейкая сумная нота, але давай зробім такую жыццесцвярджальную мараль нашага выпуска пра сапраўды натхненне ад прыроды і пра тое, якую ролю гэтае натхненне ў нашым жыцці і ў жыцці чалавецтва грае. Давай паспрабуем. Што я адчуў, пакуль рыхтаваў гэты выпуск, гэта я зноў зразумеў, наколькі прырода багатая, разнастайная і цікавая, і што чалавецтва шмат чаму яе навучылася цягам свайго існавання, але ўсё тое, што мы зразумелі і чаму мы навучыліся, гэта толькі маленькая частка всіх тых сістэм і рэчаў, якія прыродзе існуюць. Таму можна яшчэ шмат чаго вывучаць. Так, і натхняючыся прыродай, мы натхніліся натхняць вас вывучаць біялогію і пачалі рабіць гэты падкаст. Вось. Ну што, тады да пабачэння? Да пабачэння.